Рэформа беларускай міліцыі і расправа над Сергеем Тихановскім. Публічнае выбачэнне на тэлебачанні і забойствы мірных беларусаў. Адстаўка праз памылку, якую не дараваў Лукашенка, і нечаканы ўзлёт ужо ў статусе чыноўніка. Усё гэта пра былога міністра ўнутраных спраў Юрыя Караева. Але ж хто ён такі? Як Асецін увогуле трапіў у Беларусь, чым ён расчараваў Лукашэнку і як пасля заслужыў вяртанне ва ўладу? Пра ўсё гэта мы вам зараз і раскажам. У чэрвені 2019 года ў адстаўку раптоўна папрасіўся міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч. Журналістам генерал заявіў, што ў яго нібыта замылілася вока і яму патрэбная змена дзейнасці. У лукашэнкаўскай сістэме самастойны сыход чыноўнікаў справа неардынарная, бо звычайна іх лёсам распараджаецца асабіста беларускі кіраўнік. І варыянтаў у прынцыпе няшмат. Новае месца працы, турма альбо пенсія. Новым міністрам стаў камандуючы ўнутранымі войскамі Юрый Караеў. Прызначыўшы яго, Лукашенко нечакана адзначыў, што беларускай міліцыі патрэбныя перамены. Ну и скажем откровенно, милицию надо немножко встряхнуть в плане дисциплины. Ну а для этого какой нужен человек? Военный? Хотя вы относительно военный человек. Вы и милицию хорошо знаете, вы там были внутри, вы видели эти проблемы. А вообще я подумал, научитесь. А таксама асобна ён спыніўся на паходжанні новага міністра. Я вообще не люблю национальные какие-то признаки подчеркивать, но кавказцы у меня люди особые. Они хорошо ко мне там относятся, хотя они меня ни разу, может быть, не видели. Но это крепкие люди. Я этот фактор не сбрасываю, чтобы вы прекрасно понимали. З Ігарам Шуневічам было не ўсё адназначна, бо яго адстаўка стала вынікам адразу некалькіх скандалаў, у які трапіла беларуская міліцыя за вельмі кароткі час. Першы быў звязаны з публікацыяй пакаяльнага відэа з падлеткам, які даў аплявуху помніку гарадавому ў цэнтры Мінска. Аўтарам гэтай дзікай практыкі, якая стала ноу-хау для беларускай міліцыі і абурыла грамадства, назваў сябе асабіста міністр. Апошняй кропляй стала гісторыя з загінулым міліцыянерам у канцы мая 2019 года. Тады інспектара ДАІ Яўгена Патаповіча, якому было ўсяго 22, знайшлі нежывым у лесе. Перад гэтым тэлеграм-канал «Нехта» напісаў, што маладога сілавіка нібыта выкралі цыгане. Гэта прывядзе да аблаў у абласным цэнтры, але пазней следства высветліць, што Патаповіч скончыў жыццё самагубствам. Тым не менш, Ігар Шуневіч выбачацца адмовіцца, што будзе каштаваць яму пасады. Юрый Караеў тады працягнуў традыцыю, бо 20 гадоў Лукашенко не прызначаў міністрамі ўнутраных спраў ураджэнцаў Беларусі. Шуневіч паходзіў з Луганскай вобласці Украіны, а сам Караеў родам з паўночнай Асетіі. Юрый Караеў нарадзіўся ў 1966 годзе ў сталіцы каўказскага рэгіёна горадзе Орджанікідзе, які цяпер называецца Уладзікаўказ. Яго бацькі працавалі разам на заводзе «Электрацынк». Бацька Хаджымурат быў электраслесарам, а маці інжынерам. Часопіс «Армія» пісаў, што будучы міністр у дзяцінстве любіў сядзець дома і чытаць кніжкі, а бацьку даводзілася ледзь не сілай прымушаць сына пайсці пагуляць на вуліцу. Гэта, вядома ж, было мастацкім перабольшаннем. Юра Караеў, якога, дарэчы, назвалі ў гонар першага касманаўта, рос звычайным савецкім дзіцём. Яго аднакласнікі расказвалі, што хлопец сапраўды шмат чытаў, але, як і ўсе, любіў пагуляць у футбол і павісець на турніку. У старэйшых класах падлетак захацеў стаць афіцэрам. У артыкуле армейскага часопіса з пафасам кажацца, што на гэта рашэнне паўплываў дзядзька Караева, які быў палкоўнікам унутраных войскаў. Гэтыя падраздзяленні займаліся аховай важных аб'ектаў кшталту турмаў і атамных электрастанцый, змагаліся з нацыяналістычнымі рухамі, а таксама душылі беспарадкі. Параўноўваючы з іншымі родамі войск ад авіяцыі і да флоту, выбар, мякка кажучы, быў спецыфічны. Тым не менш, Караеў у 1983 годзе паступіў у саратаўскую вучэльню ўнутраных войскаў за 1000 кіламетраў ад дома, хаця падобная установа мелася і ў яго родным горадзе. Але ж на пачатку хлопец моцна адставаў у фізічнай падрыхтоўцы. Я первый курс проходил в так называемой группе здоровья, которым усиленно рекомендовалось заниматься, и наш командир взвода Александр Васильевич Крюков, мой первый курсовой офицер, гонял нас так, вот выделял из всего взвода нас несколько человек и добивался, чтобы к концу первого курса
мы стали как все. Все нормативы выполняли и не отставали от других. У выніку вучэльню Караю скончыў з чырвоным дыпломам. Выдатнікам давалі магчымасць самім выбраць першае месца службы. Адзінай умовай была немагчымасць размеркавацца дадому. Я как краснодипломник хотел вообще на Дальний Восток. Но начальники распорядились по-другому, распределение в Белоруссию. И моя соседка во дворе, старенькая тетя Маша, такая сидит, вот как сейчас помню, на пороге своего дома, в кофемолке кофе, значит, молит себе. И говорит: Юра, куда тебя распределили? Я говорю: ну, в Беларусь. Она говорит: тебе досталось самое лучшее распределение, это самый лучший народ. У канцы 80-х ніхто і не мог падумаць, што тое рашэнне саратаўскіх афіцэраў стане настолькі вырашальным, але да мяккіх крэслаў Караеву было яшчэ вельмі далёка. Спачатку малады лейтэнант ахоўваў магілёўскую калонію, але ўжо праз паўгода трапіў пад скарачэнне. У выніку яго перавялі ў Мінск камандаваць навучальнай ротай у палку аператыўнага прызначэння. Сёння гэта знакамітая часць спецназа нумар 3214. Літаральна праз пару месяцаў у Карабаху пачаўся канфлікт паміж армянамі і азербайджанцамі, уціхаміраваць які адправілі і мінскіх спецназаўцаў. Асноўнай задачай Караева з падначаленымі было суправаджэнне калон з харчаваннем і бежанцамі. Перыядычна вайскоўцаў закідвалі каменнем і нават абстрэльвалі. Лейтэнант з байцамі у сваю чаргу агрызаліся і адстрэльваліся ўсляпую. Сумарна з 88 па 91 год у камандзіроўках на Каўказе Юрый Караеў правёў 22 месяцы. У апошнія дні існавання Савецкага Саюза ўнутраныя войскі з Карабаха будуць выведзеныя, што прывядзе да пачатку крывавай вайны ў рэгіёне. Але ж афіцэр асецін не паехаў з Беларусі, а застаўся служыць у незалежнай краіне, бо падчас аднаго з адпачынкаў пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай. Это было в ресторане. Компания девушек, компания моих друзей поговорили, познакомились, потанцевали, стали потом встречаться, узнавать друг друга поближе. Вот так вот после года знакомства приняли решение, что будем жить вместе. Сваю спадарожніцу Тацяну Караеў называе ідэальнай жонкай вайскоўца, бо яна не ладзіла істэрык, не адгаворывала ад камандзіровак у гарачыя зоны і моўчкі пераязджала за мужам туды, куды яго пераводзілі. У 90-е і нулявыя сям'і з двума малымі сынамі давялося пакатацца па краіне. Міліцэйскі батальён у Бабруйску, спецбрыгада ў Гомелі і толькі ў 2008-м 42-гадовы Юрый Караеў вярнуўся ў Мінск, дзе на некалькі месяцаў узначаліў міліцэйскі спецназ, сёння вядомы як АМАП. Тыя, хто працаваў з ім ці служыў пад яго кіраўніцтвам, згадваюць Караева як суровага, але справядлівага афіцэра, які адным з першых у Беларусі здаў нарматывы на крапавы берет. У сваіх часцях ён імкнуўся паляпшаць умовы службы і жорстка змагаўся з дзедаўшчынай. Мы очень внимательно отслеживаем малейшие намеки на дедовщину или какие-то другие неуставные проявления взаимоотношений. И, ну, так вот скажу, принципиально относимся ко всему это, значит, я ничего не скажу. Я где-то на полградуса этот накал держу выше, может, даже, чем это и необходимо, и просто не позволяю малейшей грубости, малейшим каким-то проявлениям остаться безнаказанным. Аднак у Караева камандзіра хапала і сваіх асабістых прыколаў. Напрыклад, аднойчы ён заявіў сваім салдатам, што той, хто пацісне яму руку так, што тая зламаецца, атрымае сержанта і паедзе ў трохдзённы адпачынак. Але ці атрымаўся у кагосьці такі трук, невядома. Восенню 2008 года Юрый Караеў вярнуўся ў часць нумар 3214, толькі цяпер ужо не простым афіцэрам, а камандзірам усёй элітнай брыгады спецназа. На гэтай пасадзе ён замяніў Дмітрыя Паўлючэнку, якога падазраюць у датычнасці да выкрадання і забойства праціўнікаў Лукашэнкі на мяжы тысячагоддзяў. Але ж камбрыгам Караеў прабыў менш за год, пасля чаго яго прызначылі намеснікам начальніка аператыўнай і баявой падрыхтоўкі ўнутраных войскаў. А ў 2012-м Лукашенко зрабіў палкоўніка кіраўніком усёй гэтай сілавой структуры. Бонусам да пасады ішлі генеральскія пагоны. Очень волнительно, потому что к этому идешь всю службу. Это оценка твоего труда, твоей службы. И это, конечно же, аванс, который нужно еще отработать и отслужить. То, что может позволить
позволить себе другой человек, человек в этом звании позволить себе многого не может. На час камандавання Караевым унутранымі войскамі прыпаў перыяд адноснага палітычнага штылю ў Беларусі. Выбары 2015 года прайшлі на безальтэрнатыўнай аснове, а самымі маштабнымі акцыямі пратэсту былі маршы дармаедаў, калі беларусы выходзілі на вуліцы не супраць Лукашэнкі, а супраць яго дэкрэту. У той час, як міністр Шуневіч эпатаваў грамадства то з'яўленнем у форме НКВД, то удзелам у мотапрабегах з лукашэнкамі, яго малазаўважны намеснік Караеў зарабляў станоўчы імідж расказамі пра тое, як байцоў унутраных войскаў вучаць гісторыі вялікага княства літоўскага. Таксама ў заслугу генералу, які паралельна ўзначальваў федэрацыю тайскага бокса і кікбоксінга, ставілі тое, што ён не стаў ціснуць на Віталя Гуркова, які выходзіў на рынг з бел-чырвона-белым сцягам і спяваў у гурце Брута. У станоўчых камандзірскіх якасцях Караева Лукашенка змог упэўніцца і асабіста, бо часта наведваўся ў часці ўнутраных войск. Таму не дзіўна, што калі наспела адстаўка Шуневіча, то варыянт, кім яго замяніць, быў толькі адзін – яго непублічны намеснік. Я счел необходимым, тут уже безальтернативно, я определился еще и раньше, когда о вас шла речь, когда я у вас был, я не просто так к вам приехал тогда. Я понял, что вы можете в перспективе быть министром или занимать более высокую должность. Пры Караеве змены ў беларускай міліцыі сталі заўважныя ўжо вельмі хутка. Па-першае, яму ўдалося спыніць злівы сістэмы, і ў той жа час Міністэрства ўнутраных спраў стала больш адкрытым. Яго прэс-сакратарка Вольга Чамаданова завяла свой тэлеграм-канал, дзе аператыўна інфармавалі пра здарэнні і крымінальныя навіны, прычым імкнучыся нічога не хаваць. Па-другое, неўзабаве пасля павышэння Караева ў Мінску прайшлі еўрапейскія гульні. Падчас іх сталічная міліцыя дэманстравала ветлівасць і карэктнасць, а самога міністра можна было сустрэць на вуліцы ў касцюме і без аховы. Сярод іншых зменаў можна адзначыць спробы адыходу ад так званай палачнай сістэмы. Караеў заяўляў, што ў яго прыярытэце не колькасць аштрафаваных ці прыцягнутых да адказнасці, а адсутнасць скаргаў на міліцыю. Таксама ён сустракаўся з лідаркай аб'яднання «Маці 328» і абяцаў перагледзець жорсткасць пакаранняў па наркатычных артыкулах. Новы міністр сапраўды імкнуўся змяніць імідж міліцыі, каб людзі перасталі бачыць карнікаў у людзях у форме, а тыя, у сваю чаргу, бачаць у кожным грамадзянине патэнцыйнага злачынцу. Речь идет о том, чтобы мы были не карательным и наказывающим органом, а работали на граждан. То есть в основном органы внутренних дел работают на предупреждение. Беседа, доброе слово – наше оружие. Магчыма, урэшце Караеву нешта б і ўдалося, калі б не 2020 год. Дзеля ратавання Лукашэнкі і яго ўлады давялося забыць пра рэформы міліцыі, адкрытасць і чалавечыя падыходы. Пра законы, у прынцыпе, таксама. За некалькі дзён да прэзідэнцкіх выбараў у інтэрнэце з'явіўся зварот міністра ўнутраных спраў, які той запісаў да сваіх падначаленых. У ім Караеў адкрытым тэкстам дазволіў сілавікам ужываць сілу са зброяй і запэўніў, што закон будзе на іх баку. Вам дано право действовать от имени государства, защищать интересы граждан и их жизни. И помните, исполняя служебные обязанности, вы можете рассчитывать на охрану своих прав и законных интересов. Што было далей, вы выдатна памятаеце. Упершыню ў гісторыі Беларусі супраць пратэстоўцаў выкарысталі святлошумавыя гранаты, гумовыя кулі і вадамёты. Сілавікі збівалі затрыманых людзей і на вуліцах, і ў аўтазаках, і на Акрэсціна. І ўпершыню акцыі пратэсту прывялі да смерцяў. У Мінску быў застрэлены Аляксандр Тарайкоўскі, у Брэсце Геннадзь Шутаў, а ў Гомелі пры невысветленых абставінах пасля затрымання памёр Аляксандр Віхор. Надзвычайны ўзровень гвалту шакаваў абсалютна ўсіх. Пазней беларусы будуць казаць, што галоўным штуршком для выхаду на далейшыя пратэсты для іх сталі не фальсіфікацыі на выбарах, а менавіта нялюдская жорсткасць сілавікоў. Дзеянні людзей у форме ўзрушылі нават дзяржаўную прапаганду, якая хоць і асцярожна, але казала пра недапушчальнасць зробленага сілавікамі. 13 жніўня на 4-й дзень пасля выбараў міністр Караеў прыйшоў у студыю АНТ да Марата Маркава і папрасіў прабачэння, але ж толькі ў тых, хто выпадкова трапіў пад раздачу. При любой массовой такой вот схватке, при пресечении групповых или массовых нарушений общественного порядка
как я уже говорил выше, получается так, что воздействует на тех, кто специально на это шел, и на тех, как я говорил, кто оказался рядом, не ушел вовремя и не сумел, как говорится, вовремя отскочить. Вот за этих людей, тех, кому досталось, за вот это вот, как сейчас говорят, насилие, я как командир, как единоначальник хочу взять эту ответственность на себя, должен взять на себя и извиниться чисто по-человечески перед этими людьми. Караю хутка са станоўчага персанажа ператварыўся ў чалавека, якога ненавідзіць увесь народ. Ён баяўся, што пратэстоўцы пачнуць помсціць яго сям'і. 12 числа был такой неприятный момент, когда оба моих сына не отвечали на мои звонки. И я приезжаю по адресу, захожу домой, а младший спит с отключенным телефоном и даже не закрыл дверь. Я ему, конечно же, внушение сделал и правилам личной безопасности немножко хотя бы осмотрительности обучил. Міністр абяцаў разабрацца з выпадкамі збіцця і забойства пратэстоўцаў, але ж не адразу, каб не дэмаралізаваць сілавікоў. Я сейчас деморализовать милицию должен? На благо кому-то? Тем, кто из-за кордона руководится этим и вкачивает по 60 рублей в эти белые цепочки? Але ж замест таго, каб вырашыць усё па законе, Юрый Караеў стаў адным з архітэктараў прававога бязладдзя ў Беларусі. Менавіта па яго ініцыятыве палітычныя адміністрацыйныя працэсы ў судах зрабілі закрытымі, а сілавікам, якія выступалі сведкамі ці пацярпелымі, дазволілі змяняць персанальныя звесткі на несапраўдныя і хаваць свае твары. Гэта ўсё прывяло да таго, што Івановы Іваны Івановичы ў балаклавах давалі паказанні і часта ў іх блыталіся, але ж усё роўна суддзі выносілі абвінаваўчыя прысуды. Па меры задушэння пратэстаў мянялася і рыторыка міністра ўнутраных спраў. Генерал у эфіры прапаганды пачаў расказваць фантастычныя гісторыі. У прыватнасці, па словах Караева, палітвязень Сцяпан Латыпаў збіраўся труціць сілавікоў хімікатамі. Сидел бы он тихо, может быть, не привлек к себе внимания, пока бы до него Бэб добрался. Но вот пересекся он вместе со своими экономическими преступлениями, в том числе в этом. И когда сопоставили его то и это поле деятельности, он весь на ладони, этот любитель ядохимикатов, который, к слову сказать, и планировал распылить их с какой-нибудь высотки на боевые порядки ОМОНа и внутренних войск. А на іншых міліцыянераў нібыта палявалі пры дапамозе баявых рагатак. У нее начальная скорость сравнима с начальной скоростью пули. Они в своих телеграм-каналах, чатах пишут друг другу инструкции. Ловить одиноких милиционеров, вырубать их из этой боевой рогатки, и пока он вырубленный, забирать его пистолет, радиостанцию, форму. Вот такие вот мирные протестующие. Тым не менш, высілка ў Юрыя Караева на пасадзе Лукашэнку аказалася недастаткова. Падобна, што міністру ўсё ж не даравалі таго, што маштабныя пратэсты увогуле сталі магчымымі. Министр, это министр. Он выступил. Да, он говорит, извиняться начал. Это со мной не было согласовано. Извиняться было не за что. Он выступил, да, я готов взять там на себя. А не надо ничего брать на себя. Не надо, если ты не виноват. И не надо им потворствовать. Ибо было бы как в Казахстане. Таму ў канцы кастрычніка 2020 года генерал быў адпраўлены ў адстаўку, а на яго месца быў прызначаны Іван Кубракоў, які адразу загадаў заводзіць на пратэстоўцаў крымінальныя справы. Караеў жа без працы не застаўся. Александр Лукашенко адправіў яго ў Гродна асабістым памочнікам. Там генерал уз'яднаўся з экс-міністрам аховы здароўя Уладзімірам Каранікам, якога за пару месяцаў да таго прызначылі губернатарам. Так, у адной камандзе апынуліся два антыгероі 20-го года. Караніка беларусы не ўзлюбілі за замоўчванне рэальнай сітуацыі з каранавірусам. Ужо пасля адстаўкі Караева у сеціве з'явіліся шматлікія злівы, звязаныя з былым міністрам унутраных спраў. У іх генерал загадаваў сваім падначаленым дзейнічаць пасля выбараў максімальна жорстка, а таксама прызнаваўся, што асабіста даў загад на затрыманне і крымінальны пераслед блогера Сергея Тихановскага. Пусть говорит весь мир по пределу, по беспределу, какая тварь опаснее всех. Он опаснее всех этих бабариков, он разрушитель государства.
Нет на него статьи, надо придумать и посадить его на долгую службу. Пусть здоров там. У іншым зліве экс-міністр, які нарадзіўся ў Асетіі, назваў беларусаў тлустымі абывателямі. Туповатые, недалекие, в большинстве своем, вот правильно говорят, жирные обыватели, они никогда ни за кого. Они за то, чтобы им жилось лучше и спокойнее. Дальше 5 метров вокруг себя они не видят. Незалежная экспертыза пацвердзіла, што голас на гэтых запісах належыць менавіта Караеву. Сам ён, па словах крыніц нашай Нівы, некалькі дзён баяўся падысці да тэлефона, аднак у выніку ні да чаго сур'ёзнага гісторыя са злівамі не прывяла. У Гродна Юрый Караеў пераехаў адзін. За ім не паехалі ні жонка Тацяна, ні дарослыя сыны Герман і Олег. Першы працуе трэнерам па каратэ, а другі быў работнікам музея ўнутраных войскаў. На новым месцы два экс-міністры ператварылі заходні абласны цэнтр у рассаднік рускага свету. Там на авансцэну выйшлі адыёзныя персанажы кшталту даносчыцы Вольгі Бондаравай і матушкі Гаўрыілы. Губернатар з лукашэнкаўскім памочнікам не адставалі. Па ініцыятыве Караева на даху драмтэатра да 9 мая пачалі вывешваць сцяг перамогі, а самі чыноўнікі спявалі на адной сцэне з Олегам Газманавым, які актыўна падтрымлівае вайну ва ўкраіне. Што ж тычыцца поглядаў на вайну самога Караева, то яны даволі прадказальныя для ўраджэнца Расіі і лукашэнкаўскага чыноўніка. У яго светапоглядзе Пуцін не развязаў канфлікт, а наадварот, хацеў яго пазбегнуць. Весь Запад, а скажем прямо, Соединенные Штаты, разжигали этот пожар. На той карте, которую я вам передал, Украина в их мечтах занимает всю европейскую часть СССР и все восточноевропейские государства: Литву, Латвию, Беларусь, Румынию, Венгрию и Словакию. То есть все славянское – это одна Украина на их карте. Поэтому это их спецслужбы, это их правительство, это их Госдеп. И как его можно было избежать? Его президент России избегал как только мог, как только старался. У сваіх інтэрв'ю Караеў часта транслюе канспіралагічныя тэорыі кшталту залатога мільярда, а таксама сцвярджае, што падчас Другой сусветнай вайны Чырвоная армія змагалася з гітлераўскім Еўрасаюзам, які цяпер помсціць і зносіць помнікі салдатам-вызваліцелям. Варта закрануць і яшчэ адну тэму. Як развіваліся адносіны Лукашэнкі і Караева ўжо пасля адстаўкі з пасады міністра. Працу ў Гродні дакладна нельга назваць апалай, і з рахункаў генерала кіраўнік Беларусі не спісаў. Тым больш аднойчы ён назваў Юрыя Караева адным з магчымых пераемнікаў. Транзит власти один. Выборы народ избрал. Все, мои дети после меня не будут президентами. Вот у меня 2 человека моих здесь, они могут участвовать в президентских выборах. Потом будут крепкими кандидатами. Один генерал, второй губернатор. Аднак уявіць падобны расклад пакуль што немагчыма, і не таму, што Лукашенко не збіраецца пазбаўляцца ўлады, а банальна праз канстытуцыю, якая забараняе балатавацца людзям, што не нарадзіліся ў Беларусі. Але ж мы выдатна ведаем, што калі надта хочацца, асноўны закон можна перапісаць. Сам Юрый Караеў ніколі сваіх палітычных амбіцый не праяўляў. Ён па-салдацку выконваў усё, што яму загадавалі, і публічна выказваў пажаданне, каб Лукашенко правіў як мага даўжэй. 4 года, максимум 8, и лидер страны должен обязательно уйти, да и понятия нет такого лидера, есть какой-то нанятый управляющий. Все это совершенно противоречит нашему советскому, нашему славянскому, нашему вот этому евроазиатскому духу и менталитету, где совсем история все по-другому складывалась, и мы этот путь нащупали. Когда у нас сильный руководитель республики, которого народ избрал, и он чем дольше продолжает руководить и строить, то есть он не временщик, как у них. У выніку, калі ў сакавіку гэтага года Уладзімір Каранік з губернатарскага крэсла быў пераведзены ва ўрад віцэ-прэм'ерам, то кіраўніком Гродзеншчыны Лукашенко загадаў зрабіць менавіта Караева, прычым здарылася гэта літаральна на нагах у фармаце міні-сцэнкі. Я думаю, Караеву передай должность. Нормально. Ну, может, не отлично, посмотрим. Пусть исполняет обязанности, контролируй область, помогай, если нужно будет. Там и аграрии, и прочее есть. Он
человек исполнительный, военный, пускай тоже начинает работать. Подготовьте проект указа по Караеву о назначении исполняющим обязанности. Пару тыдняў Юрый Караеў адпрацаваў выконваючым абавязкі губернатара. Гэты час ён не прасядзеў у кабінеце, а правёў у паездках па калгасах і будоўлях, чым падобна пераканаў Лукашэнку. І той прызначыў сілавіка кіраўніком Гродзенскай вобласці ўжо без аніякіх прыставак. На пенсію 58-гадовы генерал пакуль што не збіраецца. Как сложится ваша работа в Гродненской области, посмотрим. Но я знаю вас как человека исполнительного и дисциплинированного. Если надо, значит надо. Это должно быть сделано, и вы это можете делать.